Всім добрий день. Радіо Свобода починає живую трансляцію з площі Незалежності ад будинку Дому ўраду, дзе ў дадзеныя просто хвіліны, ось літаральна хвіліны таму пачаўся трэці дзень рэгістрацыі ініцыятыўных груп. І сёння, верагодна, самы важны дзень, таму што сёння усе асноўныя альтэрнатыўныя кандыдаты рэгіструюць свае ініцыятыўныя групы. І вось літаральна некалькі хвілін таму ўжо стала вядома, што ініцыятыўная група Віктара Бабарыкі была зарэгістраваная пад нумарам 6 і ўжо можа пачаць збор подпісаў. Гэта, натуральна, навіна дня сённяшняга, таму што было шмат спрэчак сярод экспертаў, палітолагаў, у тым ліку, ці дазволяць таму сенсацыйнаму кандыдату Віктару Бабарыку збіраць подпісы для рэгістрацыі ў якасці кандыдата прэзідэнта. І вось мы ўжо дакладна ведаем, што гэта адбылося, што не паўтарыўся ўчарашні сцэнар, калі ЦВК адмовіў рэгістрацыі больш як 20 кандыдатам пратэсту, так званым. Спрэчныя учора былі дыскусіі у памяшканні ЦВК, аднак ніхто з кандыдатаў Саткевіча не быў зарэгістраваны. А сёння вось ужо як мінімум адзін з важных кандыдатаў, сенсацыйных кандыдатаў, як я ўжо сказаў, атрымаў рэгістрацыю, і мы літаральна чакаем праз некалькі хвілін, магчыма, ён тут з'явіцца, паспрабуем з ім паразмаўляць. Акрамя Віктара Бабарыкі, прабачаюся, зараз мы пераключым наш стрым на трансляцыю з непасрэдна з памяшкання Цэнтральнай выбарчай камісіі, дзе адбываецца рэгістрацыя ініцыятыўнай групы Валеры Цапкала. Таму заставайцеся з намі. І пазней мы сюды абавязкова вернемся. Человек, они будут исключены из состава инициативной группы. В ней останется 884 человека, если группа будет зарегистрирована. И в этом случае группе, как уже Лидия Михайловна сказала, будет присвоен номер регистрации 7. Оснований для отказа мы не усматриваем, поэтому я предлагаю... Конечно, было бы лучше, если бы это было больше 10 тысяч, но я считаю, это просто огромная цифра. То есть это... те люди, которые, во-первых, проявили собственную инициативу, это невероятно интересно. А как в любом инновационном движении, сейчас современное, это название таких людей, это люди-евангелисты, люди, разделяющие наши совместные ценности, поэтому я им невероятно благодарен. А скажите, калі ласка, ці вы разлічвалі, што вас сёння зарэгіструюць? Ці дапускалі, што не будзе рэгістрацыі? Я разумею, что у комиссии нема подставы, как не зарегистрировать нас. Тому, конечно, мы различили, что нас зарегиструют. И что вы зараз будете рабіць, чым будете займацца ў бліжэйшыя дні? На наступным этапе это сбор подписей. Колькі вы разлічваеце сабраць? У адпаведнасці з законам 100 тысяч. Калі я разумею правильно закон. Вы так хутка сабралі групу з 10 тысяч, магчыма, больш атрымаецца? Ну, мы надеемся, что будет больше. Мы спадзяемся, что будет больше. Агентство Рейтера. Да. Ваше решение с чем связано? Почему вы решили? Ну, собственно, я это уже говорил в своих всех постах. То есть... Знаете, во мне, наверное, в последнюю очередь сыграл человек Советского Союза, когда если не я, то кто же? То есть если ты понимаешь, почему мы находимся в этой точке, если ты понимаешь, что нужно делать, то остался маленький шаг взять на себя ответственность, потому чтобы воплощать это все в жизнь. И, мне, наверное, представилось, как сказал мой сын, замечательную фразу. Он сказал так: зная тебя, ты никогда себе не простишь, что ты этого не сделаешь. Вот я, собственно, так и делаю. Я чувствую ответственность и чувствую возможность это сделать. Виктор Дмитриевич, сейчас многие говорят о том, что вы пророссийский кандидат. Вы можно говорить, что вы пророссийский? С моей точки зрения, ответ всегда у любого кандидата в президенты должен быть один, и у меня он тоже. Я пробелорусский кандидат. Понимаете, вот у меня другого ответа нет. Спасибо. Пане Віктор, а у випадку вашої перемоги у вас є які плани, як ви будете це відстоювати? Безусловно. Я не думаю, что... Во-первых, я не собираюсь ни с кем воевать, и поэтому я не иду на войну, я иду на выборы. Это раз. Во-вторых, я не думаю, что победа в выборах, и если она будет, а я верю, что она будет,
необходимо будет Сённяшняя група ініцыятыўная група па Валера Цапкалы. Вось літаральна бліжэйшыя хвіліны мы чакаем, што ён таксама з'явіцца на прыступках Дома ўраду. І мы зможам, магчыма, паразмаўляць з ім. Зараз запрашу І нават сярод замежных суб'ектаў у Расіі, напрыклад, сказалі, ну, значыць, бацька зусім аслаб, калі ён спужаўся такога банкіра на самым пачатку, на самым старце выбарчай кампаніі. І зноў жа Лукашенко мае некі імідж і некія ўяўленні пра сваю легітымнасць. І паводле гэтых уяўленняў, магчыма, яго электарату, а Лукашенко павінен... Валер, прапарце, зараз паспрабуем пазмаўляць з Валером Цапкалой. Вполне. Бабарыкиных 8905, у вас есть шанс. Ну, почему? Здесь тот, кто собирает подписи, имеет право отдавать их за любые инициативные группы, за любого кандидата, поэтому, значит, здесь никакого противоречия нет. Любой человек может отдать подписи как за действующего президента, так и за кандидата в президенты. Какой ваш дальнейший шаг? Начинаем завтра собирать подписи. А колькі подпісаў вы плануеце сабраць? Ну, у нас мы планируем из расчета того, что мы могли бы сделать, от 120 до 150 тысяч. Есть у вас сподівання на справедливые выборы? Конечно. Мы верим в... Мы просто не видим лицо человека. Да-да-да. Мы верим в том, что в Республике Беларусь существуют законы, и эти законы работают. Вы не верите в фальсификацию выборов? Я верю в то, что в Беларуси есть законы избирательные, и эти законы работают. Зрозуміло. А ви йдете на вибори, як отримати владу в ціні? Естественно. Как вы оцениваете свои шансы? Но здесь в данном случае я не брокер и не играю на бирже. Здесь все будет зависеть от того, какой курс, какую программу выберет народ Беларуси. Или они захотят перемен, или они захотят продолжения того курса, которым страна идет 26 лет последние. Скажите, у вас уже есть программа какая-то примерно? Естественно. А каго з кандыдатаў патэнцыйных лічыце найбольш моцнымі і самымі сваімі важнымі супернікамі? Ну, давайте мы начнем кампанию сначала и посмотрим, потому что опыт любой политической кампании в любой стране мира показывает, что изменения происходят часто по ходу самой кампании, когда люди начинают знакомиться и с кандидатом, и с его взглядами, и с его программой, естественно. Ви сказали, що ви не опозиція в одному з інтерв'ю, а ви як будете себе позиціонувати під час цих виборів?
Ну, понимаете, на самом деле у нас просто есть такой негативный контекст в отношении оппозиции. Но в данном случае мы не говорим, что мы против кого-то. Да? Мы говорим о том, что мы за новую Беларусь, мы говорим о том, что мы за реформы, мы говорим о том, куда страна должна идти. То есть для чего, так сказать, все это делается, а не против чего. Як ви лічите, які реформи потрібно провести в нашій країні? Реформы какие? Реформы надо в сельском хозяйстве, в государственном управлении, в промышленности, в общем, наверное, во всех областях практически, в образовании, в здравоохранении. Мне кажется, что здесь надо просто брать опыт наиболее успешных стран мира и пытаться его применять, точно так же, как в свое время мы опыт наиболее успешных технологических парков мы смогли применить это на территории Беларуси. Сейчас мы имеем ПВТ, который, в общем, одно из самых, если не самых успешных социально-экономических проектов не только на постсоветском пространстве, но и в регионе Центральной и Восточной Европы является. То есть мы не просто говорим о том, что мы собираемся делать, мы показали о том, что это возможно в Беларуси. Дякую. Спасибо. А зараз вертаємося до докладнее пойдем до наступного кандидата. Сергей Черчень зарегистрирован так само. Это вот национальная тематика будет прослеживаться вот в вашей политике? То есть национальный орнамент и бело-красно-белый цвет – это цвет нашей компании. То есть вы планируете утвердить в дальнейшем, возможно, когда станете президентом, как национальный символ, возможно? Да. Это, опять же, повторюсь, прописано у нас в программе. Спасибо. Пане Сергій, одне невелике питання. Скажіть, а що за дівчатами ви сьогодні прийшли на реєстрацію? Это члены моего штаба. Это девушки, которые поддерживают нас. Ну, раз вы вместе просто с мужчинами целком. Ну, много кто написал, что там, я извиняюсь за выражение, братва рвется к власти, но у нас есть еще и девчата, то есть им тоже необходимо внимание. Дякую, це був Сергій Черчень, третій зареєстрований сьогодні кандидат. Ініціативна група докладніше зареєстрована. Ми вертаємося до нашого експерта, господара Валерія Карабалевича. Нагадаю коротко, що господар Валер відзначив, що регістрація сьогодні в якості ініціативної групи Віктора Бабарики стала такою, прикмета яго першага поспеху, што нерэгістрацыя магла быць сведчаннем паразы ўладаў. Вось я задам у сувязі з гэтым пытанне. Наступны месяц, магчыма, стане зробіць Віктара Бабарыку яшчэ больш папулярным. Ці можам гэтага чакаць? Вось першы тыдзень 10 тысяч сяброў ініцыятыўнай групы, унікальны вынік. А што будзе далей, як вы прагназуеце? Я думаю, што калі Віктор Бабарыка не зробіць нейкіх памылак, нейкіх неўдалых хадоў, то яго папулярнасць будзе нарастаць, і ягоная ініцыятыўная група, яе памер дае падставу меркаваць, што ён збярэ 100 тысяч подпісаў. Хаця, зразумела, пэўная рызыка тут ёсць. Невядома, хто ў гэтую групу паспеў запісацца. Магчыма, што там ёсць засланыя казачкі. Боты, яны будуць неяк шкодзіць, але ўжо гэта трохі іншае пытанне. Тут праблема пытання эфектыўнасці дзеянняў самого штабу, які б адсочваў нейкія памылкі і мог бы іх адбракоўваць. Я пакуль бачу, што Віктор Бабарыка паводзіць сябе даволі тэхналагічна. Ён не робіць нейкіх гучных заяваў, якія б маглі адштурхнуць ад яго нейкую частку электарата. Ён паводзіць сябе так, як бы не выкладае дакладна сваю перадвыбарчую праграму, як, дарэчы, Цапкала. Кажа за ўсё добрае, супраць усяго дрэннага, за тое, што краіне патрэбны перамены, і гэта перамены ў лепшы бок. Вось як Цапкала казаў, што рэформы ва ўсіх сферах. Вось, гэта нешта нагадвае кампанію Зеленскага ва ўкраіне, які таксама доўгі час практычна падчас усёй кампаніі не фармуляваў дакладна свае пазіцыі па шмат якіх пытаннях замежнай палітыкі, унутранай палітыкі.
партій. І гэта давала магчымасць гуртаваць вакол сябе людзі з рознымі палітычнымі поглядамі, сацыяльнымі поглядамі, з нейкімі памкненнямі, бачаннямі будучыні. Гэта робіць цяпер і Бабарыка. Вось. І я думаю, што, в прынцыпе, гэта на цяперашнім этапе даволі правільная пазіцыя. Як калі гляджу там у Фейсбуку, некія такія радыкальныя апозіцыянеры кажуць, так а што ж ён, так сказаць, нічога канкрэтнага не кажа. Ну, ён кажа тое, што падабаецца большасці насельніцтва. Дзякую вялікі, пароце вас пераб'ю. Падказвае мне рэдактар трансляцыі, што ўжо зарэгістравалі таксама Вольгу Кавалькову, якой 120 чалавек толькі ў ініцыятыўнай групе. Таму бачым, што сёння вельмі актыўна рэгіструюць кандыдатаў у адрозненне да учарашняга дня. І хацеў бы таксама задаць пытанне пра, якое ваше меркаванне пра кандыдата Цапкалу. Літаральна некалькі хвілін таму мы тут рабілі з ім кароткае інтэрв'ю, яго маглі бачыць нашых гледачі ў эфіры. Што гэта за чалавек для вас? Я думаю, што гэта такі ж тыпаж, як і Бабарыка. Гэта прадстаўнік былой номенклатуры, ну, дакладней не так, былы прадстаўнік номенклатуры, які мае кіроўны досвед, у адрозненні ад таго ж Бабарыкі, у яго ёсць тое, чаго можа няма ні ў кога іншага кандыдата. У яго ёсць то, што называецца гісторыя поспеху. Тое, што ён стварыў з нуля парк высокіх тэхналогій, і гэта сфера стала адной з найбольш развітых, якая хутка развіваецца, і можа адзіная галіна ў Беларусі, якая эфектыўная, якая мае перспектывы сёння. І вось, і Цапкала можна сказаць, што вось бачыце, за маімі плечамі вось такая гісторыя, такі парк, і я ператвару ўсю Беларусь у парк высокіх тэхналогій. Это было бы такі добры слоган яго б кампаніі. Калі б ён мяне пытаўся, так сказаць, я б яму падказаў. Дзякую вялікі. Зараз падказвае рэдактар. Эфір наш пераключаецца ў залю Цэнтральнай выбарчай камісіі, дзе цяпер рэгіструюць ініцыятыўную групу Ганны Канапацкай. Таксама цікавы кандыдат, і паглядзім, што там адбываецца. Вот этого объединения «За свободу». Вот его, к сожалению, нет. Нам нужно уточнить обязательно, что же нужно указать. Понимаете, потом, когда вы соберете подписи и будет избирательный бюллетень, мы не можем, опять-таки, указать 2 места работы. Так но сейчас можно было сказать, ну да, пока идет сбор подписей, но потом возникнет такая коллизия. А избиратели бы, может быть, не отдали, если бы знали, что он предприниматель просто. Они отдавали за человека, имеющего такое место работы. Поэтому, пожалуйста, определитесь, и мы это укажем. Хорошо, но в декларации уже будут указаны все доходы, будут указаны доходы от предпринимательской Это понятно. Какое место работы указать в постановлении? Ну, если вы вынесли сейчас на обсуждение индивидуального предпринимателя, давайте оставим индивидуальный предприниматель. Это пока в проекте, это можно изменить. Ну, тогда я считаю, что это разные правовые отношения, то есть и трудовой договор, и гражданско-правовой, это имеет место быть. Нет, по этому поводу мы спорить не будем. Если буквально читать кодекс, там написано так: должность и в скобках занятия. То есть, когда нету должности где-то в каком-то месте работы, то тогда указывается занятие. Давайте что-то одно. Вы скажите, мы просто по-вашему учтем ваши пожелания и укажем, как вы хотите. Что вы выберете? Да, давайте тогда мы, Хорошо. Еще раз внимательно прочитаем действующее законодательство. Нет, но мы однозначно... Я так понимаю, что Анатольевна хочет почитать кодекс и потом спорить с нашими сотрудниками, которые будут сидеть на дежурном телефоне. Давайте не будем это делать. У нас нет времени на это. Договорились, но тогда я тоже попрошу, чтобы хотя бы часть документов, чтобы завтра в равных условиях начать собирать подписи, тоже как-то были выданы. Потому что подождите, мы проговорим, как вас указать в постановлении. Ваши документы мы выдадим. Это ж понятно. Хорошо, давайте тогда, если у вас готов проект постановления, где указан индивидуальный предприниматель, мы не будем усложнять работу. Хорошо, все, мы укажем индивидуальный предприниматель. Все, присаживайтесь, пожалуйста. Итак, уважаемые коллеги, поступила группа номер 10, да? Да, это будет группа номер 10. Итак, уважаемые коллеги, кто за то, чтобы зарегистрировать инициативную группу в поддержку выдвижения кандидатом в президенты Конопатской Анны Анатольевны и присвоить инициативной группе граждан номер 10 порядковой, кто за принятие данного постановления, прошу проголосовать. Кто за?
Постановление принято. Итак, в 3 часа в 15:00 вы сможете получить постановление для открытия счета. Все остальные документы завтра. Мы вяртаемся на пляцоўку перад домам ураду. Навіна таксама для мяне у вас, калі вы, магчыма, ўжо бачылі, Ганна Канапацкая таксама зарэгістраваная, і ініцыятыўная група зарэгістраваная ў якасці кандыдата. А у нас тут вельмі такі эксклюзіўны кандыдат Алесь Табович, вядомая рок-зорка, таксама тату-майстар. Прывітанне, Алесь, жывы эфір «Свабоды». Добрый день. Як настрой? Ну, нормальный. Бачите, я, як кажуть, пронулся по-святочному, сонце вийшло. Я лічу, що кожний момент життєвий, я не кажу про ЦИК, я кажу, ЦВК. Ось, я кажу про свої некі подачі. Ось, то, що робиться, то повинно бути на неким таким добрим, нормальним узровні. А ви ще туди йдете, чи вже? Я ще пойду, мене тут не викликали, там по тройкам водять. Так розумію, що сьогодні у нас упершню в історії може стати два кандидати в президенти Олександр Григорович, так? Ну, можна так сказати. І упершню, я думаю, що кандидат не від політичної некой организации ці партії, а ось якраз від творчої інтелігенції. Це, я думаю, так от воно і є. Нагадаю глядачам, коли хто не ведае, спадар Табович, таксама Александр Григорович, і подозреваю, гэта было адной з такой фішак, магчыма, будучай выбарчай кампаніі. Так, адпускаем. Зараз мы чакаем кандыдатак, магчыма, патэнцыйных кандыдатак у прэзідэнты Рэспублікі Беларусь. Ольга Кавалькова, Ганна Канапацкая, таксама іх ініцыятыўныя групы зарэгістраваныя. Іх ініцыятыўныя групы адносна невялікія. У Ольгі Кавальковай 120 чалавек усяго, аднак, вось нягледзячы на гэта, неабходны памер ініцыятыўнай групы ў 100 чалавек быў дасягнуты, і абедзве это патэнцыйныя кандыдаткі, палітычныя дзеячкі, яны могуць ужо пачынаць сваю кампанію. Зараз мы чакаем іх на выхадзе. Ну, бачыў я перад пачаткам працэдуры рэгістрацыі, як яны заходзілі, ну, даволі выклікалі вялікую цікавасць з першую чаргу фотографаў, таму што адрозніваюцца сваім выглядам, асабліва Ганна Канапацкая, якая тут актыўна нават пазавала, і ўжо пазавала на прыступках дома ўраду, можна сказаць, такім чынам пачала сваю кампанію. Вось, адчыняюцца дзверы. Пакуль яшчэ мы не бачым тут кандыдатак. Таксама чакаем з'яўлення Андрэя Дмітрыева. Ініцыятыўная група таксама паспяхова прайшла рэгістрацыю. Вось, нагадаю, што наступны, коротка нагадаю, што наступны этап, прабачаюся, рэдактар трансляцыі нагадвае мне, што ў дадзены момант Андрэя Дмітрыева пачынаюць разглядаць рэгістрацыю. Вось, коротка нагадаю, у нас сёння завяршаецца першы этап выбарчай кампаніі. Вось, Ганна Канапацкая, бяжым да яе. Послушайте, сейчас речь идет не о том, что такими категориями верить, не верить, а речь идет о том, что с завтрашнего дня начинается очень активная работа, поэтому я, во-первых, всех вас благодарю за поддержку, за освещение моей деятельности, во-вторых, жду на пикетах, жду подписи в подписных листах. Ну и, конечно же, желаю всем нам достоверного освещения событий и правовых действий со стороны ЦИК и иных органов власти. Инициативная группа получилась больше или меньше? В смысле больше-меньше? Того, сколько было запланировано изначально, вы думали? Нет, она получилась как раз, вот мы где-то на такое количество и рассчитывали, около 1300 там, человек. Я еще раз повторюсь, что это все реальные бойцы, которые прошли не одну кампанию, которые знают, как это надо делать, и они будут это делать правильно и без ошибок. Сколько подписей вы планируете собрать свою? Я знаю, что подписи необходимо 100 тысяч, все равно планирую собрать порядка 120-125 тысяч подписей. А кого з потенційних кандидатів лічиться своїми найбільш моцними суперниками і ввогуле найбільш моцними кандидатами этой кампании? Ну, я говорю о том, что я не вижу здесь реальных соперников, но зато я уже вижу, например, главу Национального банка. Ну и, например, если, когда я стану президентом, когда я стану главой страны, я буду проводить реформу, административную реформу, будут объединяться министерства и ведомства. Нам в Беларуси сегодня не надо такое большое количество, 24 министерства и ведомства. Ну, значит, вижу министра промышленности, связи и информации. А что это за люди?
Ну, я думаю, что все уже вот догадались, даже не так точно, кто может быть. Но, конечно, остается вопрос того, что в любом случае в правительстве должны быть люди с незапятнанной репутацией. И наличие каких-либо дел административных или уголовных может служить препятствием к этому. А такой массовый отсев, выбор кандидатів потенційних, як комісія продемонструвала учора, Статкевича і шмат інших десятків. Вы знаете, что я, как юрист, могу сказать, что я вчера смотрела и очень внимательно наблюдала за проведением Центральной избирательной комиссии, и я, конечно, видела нарушения законодательства со стороны ЦИКа, но точно так же я слышала о нарушениях со стороны потенциальных кандидатов. И если, конечно, если они есть, то это может служить препятствием регистрации, но если этих нарушений нет и они являются только предположениями избирательной комиссии, я желаю всем потенциальным кандидатам, которые вчера не были зарегистрированы, удачи и независимого разбирательства в суде. Потому что все мы знаем, что суд у нас не является независимым, беспристрастным, но я одной из своей целей программы ставлю как раз-таки судебную реформу в том числе. И будучи депутатом Палаты представителей, я принимала активное участие в работе над законом о судопроизводстве и статусе судей и над изменениями в закон о нормативно-правовых актах, что, с моей точки зрения, должно было бы способствовать как раз-таки развитию независимой судебной системы в Беларуси. Бежим до Ольги Ковальковой. Яшчэ адной патэнцыйнай кандыдаткі. Але бяспечна для грамадзян у гэты перыяд сабраць 100 000 подпісаў, чэсна, я лічу немагчыма. Я адкрыта кажу пра гэта, таму вось у нас няма гэтай мэты, і мы не будзем збіраць 100 000 подпісаў. Моя каманда не будзе збіраць. Якія ваші далейшыя крокі з сённяшняга дня? Я ўжо агучыла гэта. Мы будзем праводзіць інфармацыйныя пікеты разам з калегамі. Вось я не ведаю, ці будуць яны зарэгістраваныя. Крыху пазней будзе інфармацыя. Будзем праводзіць пікеты ў буйных гарадах, і месседж наш і наše патрабаванне гэта адстаўка Лукашэнкі. Ён не мае права ўдзельнічаць у выбарах. Калі ён удзельнічае і ўдзельнічае лідер Мошна са сваімі сябрамі участковых камісій, то зразумела, што вынікі будуць фальсіфікаваныя і ўжо загадзя вядомы вынік гэтых выбараў. Таксама гэта інфармаванне насельніцтва пра сітуацыю з каранавірусам, гэта рэформы, якія патрэбны сёння Беларусі. І зразумела, што гэта чэсныя справядлівыя выбары, некалькі месседжы. І вось мы таксама заклікаем людзей далучацца до нашай каманды, бо чым нас болей, тым і мацней. На жаль, палітычная павестка таксама павінна быць. Мы не павінны казаць падчас палітычнай кампаніі, ведаеце, што ёсць лавачкі і сцяжынкі. Ёсць, сапраўды, адна вялікая праблема, і гэта Лукашенко. Гэта дыктатура ў Беларусі, якую змяніўшы, мы зможам рухацца ў накірунку рэформаў і развіцця нашай краіны. Дагэтуль, на жаль, гэта немагчыма. Гэта была Ольга Ковалькова, якую, верагодна, можна назваць кандыдаткай класічнай апазіцыі. Навіна ў мяне для вас. Андрэя Дмітриева зарэгістравалі. Зараз мы переключаемся зноў на залю Цэнтральнай выбарчай камісіі, дзе зараз адбываецца рэгістрацыя ініцыятыўнай групы Святланы Тихановскай, жонкі вядомага блогера Сергея Тихановскага, які, нагадаю, знаходіцца за кратамі. Да, хорошо, понятно. Скажите, пожалуйста, у вас есть действительно у самой намерение выдвигаться кандидатом в президенты, или вы просто спарринг-партнер? Мечтала об этом всю жизнь. Стать президентом? Да. Все ясно. То есть вы будете проводить потом активную президентскую кампанию? Естественно. После сбора подписей, да, и регистрации вас кандидатом в президенты. Тогда, коллеги, у вас есть вопросы? Светлане Георгиевне нет. Присаживайтесь, пожалуйста. Итак, есть одно предложение о регистрации инициативной группы в поддержку выдвижения кандидатом в президенты Тихановской Светланы Георгиевны и присвоение группе номера 12. Кто за принятие данного постановления, прошу проголосовать. Кто за?
Постановление принято. Документы, то есть постановление вы сможете получить сегодня в 15 часов. Оно даст вам возможность уже сегодня открыть избирательный счет, избирательный фонд, счет в банке. Беларусь в банке можете открыть только лично вы, а не кто другой. И завтра в первой половине дня вы сможете получить подписные листы и удостоверение членов инициативной группы. Все, вы свободны. Всего доброго. Далее рассматривается заявление о регистрации инициативы. Вертаємося на пляцовку перед уваходом у будинок Дому раду. І зараз у нас Андрій Дмитрів, який ініціативна група, якого так само зареєстрована і починає свою кампанію. 70 тисяч чоловік, це було б на користь, насамрэч, усім і політичному життю Білорусі. Вось, і другое, ми звертаємося до Центральної виборчої комісії, бо гэта пандемія. Ми, вось, полова з вас тут у масках стоїть, якби, да, і ми всі розуміємо, що гэта буде складана назірання організовувати. Ми лічимо, що гэта, тут Конституція не потрібна, тут потрібна просто політична воля, каб поставити на кожний участок веб-камеру, тим більше, що на більшості участків, бо гэта знаходиться у школах, уже є насамрэч веб-камеры, і не треба нічого, ну, на нову, там, нужна трохи просто програма, яка все гэта робить. Я думаю, що ПВТ з гэтым справиться вельмі хутка, гэта не з'являецца праблемай, а дасць магчымасць грамадству назіраць і глядзець, ці мяняецца сапраўды ўлада у Беларусі. А мы, я, як кандыдат у прэзідэнта Андрей Дмитриев, буду гэта адстойваць. Якія шансы ў гэтым годзе? Якія шансы ў гэтым годзе? А ён чымся адрозніваецца ад усіх астатніх, акрамя таго, што мы вашлі в крызіс, таму што я бачу, я езджу па рэгіёнах вельмі шмат і бачу, што людзі хочуць, каб нарэшце перасталі гаварыць пра аднаго чалавека, да, і краіна перастала жыць жыццём аднаго чалавека, а нарэшце пачала жыць жыццём усіх астатніх 9,5 мільёнаў. Таму я лічу, што велізарныя шансы на тое, каб людзі прыйшлі ў палітыку. Да? І гэта, калі мы гэта зробім, калі мы пабачым, што людзі не сядзяць дома чакаючы, а падтрымліваюць тых, хто, як бы, кажа пра іх праблемы, я лічу, што мы ўбачым велізарныя змены ў Беларусі. І найперш мы ўбачым, як мяняецца ўлада. Ваша кампанія будзе неяк адрознівацца ад кампаніі Тацяны Караткевіч 15-го году? Я думаю, што яна ўжо адрозніваецца тым слоганам, які я агучыў. Да? Мы кажам мяняць уладу. Спрабуем зараз дагнаць Святлану Ціхановскую. Светлана, прабачце, некалькі пытанняў. Для вас это сюрпризом было сегодняшняя регистрация? Вы различивали, что так отбудется? Конечно, я знала об этом. Ці маєте ви некий контакт з мужем Сергеем зараз, як він себе чує? Замечательно, спасибо большое, что волнуетесь. Святлана Ціхановская, жонка блогера Сергея Ціхановскага. Нагадаем, ён літаральна учора атрымаў 30 сутак, дадатковых 30. Вось таксама толькі што рэдактар мне паведаміў, што Сергея Ціхановскага выпусцілі з изолятора, ён знаходіцца на волі. Таксама такая нечаканая навіна. Вось мы бачым, як Святлана, якая не вельмі хацела адказваць на пытанні ў атачэнні журналістаў, што сыходзіць у кірунку метро. Мы ж зараз вернемся да уваходу ў палату прадстаўнікоў. Там яшчэ знаходіцца Андрей Дмитріев. Бачым таксама Анатоль Лебедька. Даўно яго не было ў нашых стрымах. Таксама наш эксперт Валерий Карбалевич. Спытаем яго ацэнку сённяшніх падзей. Спадар Анатоль, добрый день. Живой эфир «Радио Свобода». Скажите, вы тут представляете интересы кіраўніка партии АГП, так правильно я разумею? Спрабаваў. А чым скончылася ваша ідэя? Скончылася тым, думаў, зайду по старой звычцы ў будынак Верховного Совета. Не атрымалася. Пашлі раіліся, потым сказалі, што
Начальство сказала не. Чаму не? Пошли, раились, пришли, говорить, что потребна доверенность нотариально заверенная. А проти вас просто не пустили на эту залу, так? Пустили на эту залу, значит. Хотя я думаю, что тут такого незвичайного за події відбувається. Але будуть розглядати сьогодні реєстрацію або не реєстрацію ініціативної групи? Разглядать гэта не ўплывае на тое, што ёсць прадстаўнік. Хаця мяне там заявілі як кіраўнік ініцыятыўнай групы. І тым не менш. Зразумела, дзякуй вялікім. Вяртаемся да нашага эксперта свабоды, гаспадара Валера Карбалевіча. І адразу мне пытанне пра традыцыйную апазіцыю. Вось мы бачым Ольга Кавалькова, напэўна, адзіная. Не ведаю, ці Андрэя Дмітрыева можна так залічыць у шэрагі гэтай апазіцыі. Як бы вы ацанілі ўдзел традыцыйнай, так скажем, апазіцыі у гэтых выбарах? Я думаю, што гэта першыя ўвогуле прэзідэнцкія выбары ў Беларусі, калі традыцыйная апазіцыя аказалася недзе на перыферыі. Яна нават не збіраецца збіраць подпісы, таму што тая колькасць ініцыятыўнай групы і ў Губарэвіча, і ў Кавалькова, і ў Казлова, это 10-100 з нечым, это ж не для збора подпісаў. Так, там зато у Кавальковай толькі 120 чалавек, літаральна. Так, зразумела, што яны збіраць подпісы не собираюцца, і яны спрабуюць выкарыстоўваць эту кампанію толькі дзеля некай камунікацыі з насельніцтва, і пакуль у іх нават няма такой дастаткова зразумелай тактыкі, ці то байкот, ці то яшчэ нешта. Іх выцеснілі іншыя людзі. Іншыя кандыдаты. Найперш Бабарыка, магчыма, тут і іншыя, магчыма, тут як бы іншыя фігуры, і той жа Дмітрыеў, пра якога вы казалі, і Канапацкая, і магчыма, Чэрычань, і магчыма, Цапкала. А чаму так адбылося, прабачце, перавіць? Шмат якіх прычын. Найперш няздольнасць дамовіцца аб супольнай стратэгіі і правал кампаніі праймерыз гэта яскрава паказаў. Другі момант, мне падаецца, яшчэ больш важкі, палягае ў тым, што абсалютная большасць грамадства не бачыць у тытульнай апазіцыі альтэрнатывы. Вось зверніце ўвагу, гэтыя праймерыз, калі можна было галасаваць онлайн, дзесьці 1,5 месяца гэта галасаванне, яны набралі где-то 5 з нечым тысяч галасоў. Бабарыка за некалькі дзён, літаральна за тыдзень, набраў 10 тысяч. То бок грамадства ўбачыла менавіта у Віктара Бабарыкі рэальнай альтэрнатывы Лукашенка, рэальнага кандыдата, які ідзе на выбары дзеля перамогі, як так лічыць абывацель. А апазіцыя як бы з самага пачатку казала, што гэта не сапраўдныя выбары, таму мы не па-сапраўднаму тут у іх удзельнічаем. Калі не па-сапраўднаму, так атрымоўваць вось такі вынік. Таму я яшчэ раз падкрэсліваю, гэта першыя, мусіць, выбары, дзе тытульная апазіцыя фактычна не з'яўляецца рэальным суб'ектам кампаніі. Хацеў бы абавязкова спытацца, як у кожнага з сённяшніх патэнцыйных кандыдатаў, ці вы можаце акрэсліць, скажем так, тройку, чацвёрку найбольш уплывовых кандыдатаў патэнцыйных кампаній, якіх прыцягнуць найбольшую ўвагу і найбольшую колькасць прыхільнікаў? Галоўным апанентам Александра Лукашэнкі, гэта відавочна, сёння становіцца Віктар Бабарыка. Яго б я паставіў на першае месца, таму што гэта кандыдат надзеі, з ім звязаны менавіта надзея на перамены і надзея на альтэрнатыву, і менавіта ён будзе забіраць асноўныя галасы пратэснага электарату. Вось. Што тычыцца астатніх, то тут ёсць адна вялікая праблема. У ўсіх астатніх ініцыятыўныя групы невялікія. Вось у Ганны Канапацкай 1300, там Чэрычня нешмат, прыкладна такі ж узровень, у Цапкалы ўсяго 555, гэта несур'ёзна для таго, каб сабраць 100 тысяч. Дмітрыева там 2500, гэта некі такі ўжо трохі набліжаецца да рэальнасці, да рэальнага збору 100 тысяч. Таму
вось ёсць Бабарыка і ёсць некалькі фігур, якія, так сказаць, далёка ад яго адстаюць, менавіта адстаюць по прычыне таго, што ў іх маленькія ініцыятыўныя групы, яны не змогуць сабраць 100 000 і не змогуць выйти на наступны этап, калі пачынаецца уже непасрэдная агітацыя, калі можна выступаць па радыё і тэлебачанню. Вось да гэтага этапа, а менавіта гэта галоўны этап, тому што абывацель убачыць кандыдата по телевизору. Що ж таки телевизор это що в Беларусі важны сродак інфармацыі. Вось, значыць, толькі тыя, якія дойдуць да гэтага этапа, з'яўляюцца рэальнымі кандыдатамі, якіх убачыць народ і якія больш-менш могуць нешта ўплываць. Калі ты не збярэш 100 000 подпісаў, то ты як бы не ў гульні. І вось тут праблема. У гісторыі прэзідэнцкіх выбараў Беларусі былі выпадкі, калі кандыдаты, не сабраўшы 100 000, іх все роўна рэгістрировали з некай палітычнай мэтай, якую лічылі там у адміністрацыі прэзідэнта. Я не выключаю цяпер такой сітуацыі, каб разбавіць галасы Бабарыка, каб патапіць яго сярод іншых кандыдатаў, магчыма, яшчэ некія будуць людзі, якіх зарэгіструюць. Але ўжо гэта такія гіпотэзы. Я думаю, што пакуль ніякай дакладнай стратэгіі няма і у адміністрацыі прэзідэнта. Я абавязкова таксама хацеў спытацца у вас пра такого кандыдата, як Сергей Ціхановскі. Ведаем, што яго ініцыятыўная група не зарэгістраваная, аднак літаральна 10 хвілін таму праходзіла яго жонка, якая зарэгістравала групу на сваё імя, і сёння літаральна стала вядома, што Сергея Ціхановскага выпусцілі на свабоду з сутак, нягледзячы на тое, што ўчора атрымаў ён 30 дадатковых. Бачым, што супраць гэтага кандыдата, таксама яго прыхільнікаў, пэўная кампанія ціску пачалася ўжо. Што вы думаеце, будзе адбывацца далей? Наколькі Ціхановскі можа быць уплывовай фігурай? Бачыце, з самага пачатку улады ўзялі на ўзбраенне стратэгію адсячэння радыкальнай часткі апазіцыі, той часткі, якая заклікае на вуліцу, якая можа стварыць некія вулічныя пратэсты. Гэта Ціхановскі, гэта ўся каманда Міколы Статкевіча. Іх усіх таксама не зарэгістравалі. То бок, з самага пачатку улады паказалі, што яны будуць жорстка пераследаваць любыя спробы перавесці выбарчую кампанію ў фармат вулічных пратэстаў. І Ціхановскаму таксама паказалі. Ён адсядзеў, яму яшчэ далі некалькі, 2 разы, здаецца, по 15, так? А потым выпусцілі, каб чалавек зразумеў, што яго чакае. Ці ён зразумее, ці будзе ён паводзіць сябе больш ціха, мы не ведаем, тым больш, што ён не зарэгістраваны ў якасці кандыдата. Магчыма, гэтыя 30 сутак будуць у запасе якраз падчас галасавання, каб падчас галасавання яны не змаглі арганізаваць нейкія вулічныя пратэсты. Дякую вялікі. Нагадаю, у нашым эфіры эксперт «Свабоды», палітолог Валер Карбалевіч. Зараз знікла трансляцыя з тэхнічных, напэўна, прычынах з залі Цэнтральнай выбарчай камісіі, і ведаем, што ўжо ёсць першы не зарэгістраваны кандыдат, першая не зарэгістраваная ініцыятыўная група. Гэта ініцыятыўная група кандыдата Андрэя, патэнцыйнага кандыдата Андрэя Іванова. Прычына адмовы ў тым, што ён нарадзіўся не на тэрыторыі Беларусі, а гэта, як вядома, згодна Канстытуцыі Беларусі, умова для асобы, якая плануе вылучацца у якасці кандыдата ў прэзідэнты Рэспублікі Беларусь. Нагадаю, мы знаходзімся зараз на пляцоўцы перад домам ураду, уваход у палату прадстаўнікоў будынак. Тут жа знаходзіцца зараз заля Цэнтральнай выбарчай камісіі, дзе разглядаюцца пытанні аб рэгістрацыі альбо нерэгістрацыі ініцыятыўных груп. І сёння ж завяршаецца першы такі своеасаблівы этап выбарчай кампаніі, рэгістрацыі ініцыятыўных груп, і ўсе ініцыятыўныя групы, якія былі зарэгістраваны ўжо ад заўтрашняга дня, атрымліваюць легальную магчымасць збіраць подпісы за вылучэнне сваіх кандыдатаў. Нагадаю, што кожны з
патэнцыйных кандыдатаў павінен сабраць як мінімум 100 000 подпісаў за сваё вылучэнне. Пазней гэтыя подпісы будуць здадзеныя ў канцы чэрвеня, здадзеныя ў ЦВК. ЦВК 5 дзён будзе правяраць іх колькасць, іх сапраўднасць, і па выніку гэтага ўжо на пачатку ліпеня адбудзецца рэгістрацыя кандыдатаў у прэзідэнты. Вось, і гэта будзе апошні месяц выбарчай кампаніі найбольш актыўным. Аднавілася трансляцыя з залі Цэнтральнай выбарчай камісіі. На дадзены момант там разглядаецца пытанне аб рэгістрацыі ініцыятыўнай групы яшчэ аднаго экзатычнага, калі можна так сказаць, кандыдата, рок-зорку, тату-майстра Алеся Таболіча. Там зараз абмяркоўваюць Лідія Міхайлаўна. Вось, пэўны час таму Алесь Таболіч тут праходзіў, мы крыху з ім пагаварылі, і ён паведаміў, што пазіцыянуе сябе такім кандыдатам ад беларускай культуры. Вось зараз переключаемся у залю ЦВК. Якой, на жаль, зараз вельмі мала. Вось то, што я хацеў сказаць. А так, дзякуйте за то, што хотя б прынялі дакументы, і будзем змагацца далей. Почему хотя бы приняли? Мы их рассмотрели. Вот именно. И вносим предложение. Ну, и я внесла кажу, предложение о регистрации, не просто вот. приняли. Уважаемые коллеги, если вопросы к Александру Григорьевичу? Нету. Присаживайтесь, пожалуйста. Итак, уважаемые коллеги, кто за то, чтобы зарегистрировать инициативную группу граждан в поддержку выдвижения кандидатом в президенты Таболича Александра Григорьевича и присвоить группе номер 13, прошу проголосовать. Кто за? Постановление принято. Ну, постановление самого вы сможете получить сегодня в 15 часов для открытия счета в банке. Ну, а документы на группу только завтра. Звоните. Удостоверение, да. Все, вы свободны. До свидания. Теперь Волынец. Так, Волынец, да. Почему? А еще хотел высказать. Вяртаемся на пляцоўку перад будынкам Дома ўраду, плошчы Незалежнасці. Ужо ведаем, што зарэгістравалі ініцыятыўную групу па вылучэнні Алеся Таболіча ў якасці, магчыма, кандыдата ў прэзідэнты. Вось, чакаем тут проста з хвіліны на хвіліну ён з'явіцца. Рашэнне пра удзел у выбарах, як прызнаўся сам Алесь Таболіч, для яго было не такім раптоўным. Ён ужо, наколькі я ведаю, на мінулую выбарчую кампанію там меркаваў удзельнічаць. Аднак вось сабраўся нарэшце з сіламі і ад заўтра ўжо пачне збіраць подпісы на карысць свайго вылучэння. Алесь Таболіч, калі хто не ведае, нагадаю, гэта шматгадовы лідар просто ў пэўных колах культавага гурта «Зніч», які грае такую спецыфічную цяжкую музыку, цяжкі рок, заснаваны на беларускай народнай музыцы. Ну, вельмі такая своеасаблівы гурт. Калі хто не ведае, то можете паслухаць, вось будзе добрая нагода. Таксама Алесь ўжо адзначыў перад заходам у будынак ЦВК, што ён збіраецца будаваць сваю кампанію на прынцыпах развіцця нацыянальнай культуры, абароны беларускай мовы. Вось, ну, гэта раней такая класічная пазіцыя гэтым займалася. Зараз мы бачым такого першыню, напэўна, калі не памыляюся, першыню ў гісторыі палітычнай на новай беларускай гісторыі будзе у нас кандыдат, магчыма, будзе кандыдат з нацыянальным такім культурным ухілам, кандыдат ад культуры. Вось ён выйшаў, зараз мы падыходзім да яго. Спадар Алесь, віншуем вас з рэгістрацыяй. Называется «По-металлично». Меня зарегистрировали под номером 13. Причем самое цікавое, что, кажется, это Ермошина сказала: «О, Александр Григорьевич, не счастливое число, а для меня это счастливое». Так что так. Ну, а что там далее, будем уже змагаться, кажуть. Які твої наступні кроки? Наступне треба буде завтра приїхати всі посвідчення отримати. Ось. Ну і зібратися нашою тусовкою, як кажуть, неформальної музичної альтернативи і мистецької. Ось. І будемо вирішати, як кажуть, куди
ісці далей. Ці ёсць ужо нейкая распрацаваная праграма? Ну, ёсць перш-наперш, гэта асноўнае то, што мы глядзім не на стереотипы, як кажуць, толькі эканамічныя, а больш у нас ёсць такія паняцці, як культурніцкія. Это маладзёвы рух, які амаль не заахвочаны палітыкай. І моладзь гэта самае галоўнае на сённяшні дзень. І яна разнабаковая, разнашорстная. І каб яе сплаціць і выдвигаць нейкую новую, называецца, плынь і праграму, трэба ўсё ж такі гэта зрабіць аб'яднанне людзей і розных кірункаў, як кажуць, не толькі там металістаў. А магчыма, хтось у вашу кампанію далучыцца з вядомых асобаў, з музыкаў, культурных дзеячаў? З музыкаў вельмі шмат вядомых людзей. Напрыклад, той же Владзіслаў Наважылаў, Александр Памідораў, Кривашеев, пасля прамоўтары Віталь Супранович, Матвеев з Міцер. Вось гэта такія людзі, якія ўжо больш-менш вядомыя у нашай нацыянальнай, кажуць, альтэрнатыўнай глебе. А тое, што мы будзем там далей рабіць, это ўжо, скажу, трэба зараз пакуль што, як это называецца, адысці ад 13-го нумара. Так па-металічну атрымалась. На жаль, я хацела Бабарыкі дыск падараваць свой, каб ён все ж таки мову вучыў ўжо зараз і любіў культуру. Таму што гэты, на мой погляд, недарэчнасці в нейкім сэнсе ёсць. То есть, як чалавек бізнеса, ён вельмі круты, то есть, банкір, гэта ж вядома. А вось культуры, тое, што мы зараз будзем прапагандаваць, у яго гэтага не хапае. Так што такія справы. Зато я Ярмошнай падараваў дыск «Крыжы і берагі». Все, што можна сказаць. Дзякуй вялікі. Алесь Таболіч, яго ініцыятыўная група была зарэгістраваная сёння. І мы першыню ў гісторыі маем двух патэнцыйных кандыдатаў Александру Григоровичу, таму што гаспадар Таболіч таксама мае такое імя прозвішча. Ведаем таксама, што яшчэ адзін кандыдат не зарэгістраваны, рамеснік з Маладзечна, гаспадар Валынец, яго прозвішча. Асоба раней не была заўважаная ў беларускай палітыцы, і вось сам атрымаў адмову. Прычына ў тым, што 99 чалавек у ініцыятыўнай групы было толькі замест неабходных 100. Па словах старшыні ЦВК Лідзіі Ярмошнай, 95 з іх былі абтэлефанаваны і не пацвердзілі сваю прыналежнасць да ініцыятыўнай групы гаспадара Валынца. Нагадаю, што ўчора 22 чалавекі былі не зарэгістраваныя, нам амаль усе кандыдатуры, якіх учора разглядалі тут, іх ініцыятыўныя групы атрымалі адмову. Частка з іх, так званыя кандыдаты пратэсту, прыхільнікі Міколы Садкевіча, той жа дзень учора ж яшчэ абскарджвалі гэтае рашэнне ЦВК ў Верхоўным судзе, і там адбыўся канфлікт, у выніку якога частка з актывістаў, частка з тых, нават некалькі кандыдатаў пратэсту былі затрыманыя і трапілі ў цэнтральны РУС. Што далей з імі адбылося, там можна паглядзець у нас на сайце, на нашым сайце Свабода.орг, таксама ў нашых сацыяльных сетках, у тэлеграм-канале. Нагадаю, што ўжо тыдзень, як ідзе выбарчая кампанія, усе навіны, аналітыка таксама з'яўляюцца на нашых старонках, у соцсетках і нашым асноўнай старонцы у інтэрнэце. Можете там ўсё пачытаць. Вось літаральна учора ўвечары там з'явілася вельмі цікавае інтэрв'ю з Александром Міленкевічам. Наш корэспандэнт Дмітрый Гурневіч яго зрабіў, то можете таксама знайоміцца. Вялікі тэкст, але хто любіць лонгрыды, то памятае пра Александра Міленкевіча, аднаго з такіх найбольш запамінальных кандыдатаў з усіх выбарчых кампаній. Можете там пачытаць яго меркаванне пра мінулыя выбарчыя кампаніі, таксама пра гэтую выбарчую кампанію. Вось інтэрв'ю з экспертам Шрайбанам таксама прысвечаная працэдуры рэгістрацыі альбо не рэгістрацыі выбараў ініцыятыўных груп, таксама там ёсць свежыя, можете паглядзець. Абавязкова сачыце за нашымі соцсеткамі, нашым інтэрнэт-сайтам, і усе навіны будуць там абавязкова пра выбары адлюстраваныя. З заўтрашняга магу сказаць, што ўжо прэс-канферэнцыя абвешчаная Валера Цапкалы таксама запланаваная ў нашай працы, і мы пастараемся адтуль паведамляць вам, што адбываецца. На дадзены момант спакойна каля будынка Дома ўраду
асноўныя, напэўна, самыя вядомыя кандыдаты іх ініцыятыўнай групы ўжо былі сёння зарэгістраваныя, напэўна, гадзіну таму. Вось, напэўна, самай вялікай інтрыгай сённяшняга дня была рэгістрацыя альбо не рэгістрацыя ініцыятыўнай групы Віктара Бабарыкі, такога сенсацыйнага кандыдата. Ну, гэта адбылося першым ж ён быў зарэгістраваны. Ад заўтра пачынаецца яго кампанія палітычная. На сёння тут яшчэ мы можам чакаць рэгістрацыі альбо не рэгістрацыі ініцыятыўнай групы Юрася Губарэвіча, старшыні руху за свабоду, Мікалая Казлова, выконуючы абавязкі кіраўніка аб'яднанай грамадзянскай партыі, таксама шэрагу іншых. Як ведаем, ініцыятыўная група Вольгі Кавальковай ўжо была зарэгістраваная. Яна была ў нашым эфіры і паведаміла, што подпісы ні яна, ні яе паплечнікі збіраць не плануюць, вылучацца не плануюць якасці кандыдатаў, аднак выкарыстаюць магчымасць працы, легальнай працы для ініцыятыўных груп для таго, каб паінфармаваць беларусаў пра сітуацыю ў краіне. Вось мы зараз вернемся да нашага эксперта, да палітычнага аналітыка спадара Валера Карбалевіча і папросім яго прааналізаваць сённяшні дзень і выказацца на дні наступныя. Зараз літаральна праз некалькі секунд да нас далучыцца. Нагадаю, што вось мне рэдактор трансляцыі падказвае, што зараз разглядаецца кандыдатура Валера Перавозчыкава, які нарадзіўся ў Расіі. Напэўна, не будзе зарэгістравана. Мы да спадара Валынца падыходзім з маладзечна. 100 человек. У меня обтелефоновали 100 человек и отмовили, сказали, что там нехто отмовился, як бы есть по порушению с боку инициативной группы. Гэта сапраўды так, ці яны хлусяць? Ну, я ж не ведаю, яны ждали там тыдзень на падрыхтоўку. По Конституции павінны выборы 5 год адбываць. Парламентские 3 года и 2 месяца. Вось Конопатская 3 года и 2 там месяца. Сколько ее стажу поставили, не ведаю. Но человек не может пойти на пенсию, например, и сказать, что у меня 10 месяцев не хапаете. Яны прызначаюцца раней. Гэтыя выборы. Человек не может за самый тыдзень падрыхтавацца, абтэлефанаваць, удакладніць усе гэтыя звесткі. І гэта наўмысна робіцца, що хапун нейкі ідзе там Тихановских. То есть я лічу, що наўмысна. То есть люди не адбываюць свой тэрмін. Ну, гэта не зразумела. Што будзе далей? З вашага боку? З майго боку гэта самае Верховный суд можна падаць скаргу, 3 дні даецца. Будете падаваць? Ну, буду хутчэй за все падаваць, падрыхтаваць трэба, у меня уже есть. Я меркаваў, што мяне не зарэгіструюць, потому что большасць не рэгіструюць кандыдатаў. Ну, Конституцию яны парушаюць, то есть яны ссылаюцца на принцип добровольности, да, что у статьи там нават ён не прописан, где-то прописано одно з референдумов при сборе подписов принцип добровольности. Есть принцип равных правов. То есть, когда у некого есть иностранцы, замежники в группе, у них там так само порушение, но их региструют, а у кого-то одно порушение, вот он не подобается, они не зарегистрировали. И такая спосылка. Повинен там самое отповедать кодексу. І шукаю гэты кодекс. Усім нормативно-правовым актам. Почему я повинен шукать, что там у жилищном кодексе где-то прописано, что там отповедає, не отповедає. Ви ж робите рекомендации, ви ж отримуєте методички робите, отримуєте за это гроші. Ви ж повинні розтлумачити, що там чого повинно бути. А то стаття, артикул, я так розумію, до этого статьи относится. 100 человек конституционной группы. Повинно быть, есть, значит, есть. Але починають усіх обтелефоновувати. І нехто, вот я чув, що просто потелефонують, трубку кинуть, вот якби у них уже вызов прошел, і вони там хитрые питання задають, ви будете збирати. Ну, человек може і за гроші збирати, це в законі прописано, що за гроші може збирати. Тобто тут питання треба безплатно, тобто безплатно може не буде чоловік збирати, будете збирати, ну. Тобто я не ведаю, як вони опитувались.
Ось. Откуль вы его ведаете, там, можете, вы знаете, что там за отморозка вы там подписались, як ранее было. Это, ну, я про себя я не ведаю. Ну, всякие выпадки бывают. Это быў адзін з незарэгістраваных сёння, нешматлікіх незарэгістраваных сёння кандыдатаў, рамеснік з маладзечна. Спадар Валанец, мы вяртаемся да нашага эксперта свабоды, спадара Валера Карбалевіча, і просім яго так ацаніць сённяшні дзень і зрабіць кароткі прагноз на наступны ход кампаніі. Спадар Валер, ці сённяшняя рэгістрацыя, нерэгістрацыя для вас была ў нечым нечаканай некага? Ці нейкія сюрпрызы сёння вы для сябе тут пабачылі? Не, я думаю, што вось спачатку рэгістрацыі стала зразумела тактыка ўладу. Адсекчы радыкальную частку, а астатнім даць магчымасць сабіраць подпісы. І нават уладам на гэтым этапе выгадна, каб зборшчыкаў подпісаў, каб каманд кандыдатаў была шмат. Таму што сярод гэтых шмат якіх кандыдатаў будзе растварыцца, значыць, замажацца галоўныя кандыдаты. Іх як бы не будзе бачна, і я думаю, што дзяржаўныя медыі паспрабуюць менавіта так зрабіць. Ну вот, есть Александр Лукашенко, есть там, колькі там засталося, 20 кандыдатаў. Вось, все яны будуць збіраць подпісы, і гэта ўладам выгадна, таму што калі б там быў адзін Бабарыка, там Канапацкая, Цыпкала і ўсё, ну, на іх бы, так сказаць, канцэнтравалася ўвага. А так, іх шмат, і я думаю, што тактыка ўладам зразумелая, няхай збіраюць. І як бы вось гэты шум яны будуць ствараць у ходзе кампаніі, а галоўныя кандыдаты ў гэтым шуме павінны патануць. Такая тактыка ўлада. Іншая справа, ці атрымаецца гэта, таму што ўсё ж такі медыа незалежныя будуць канцэнтраваць увагу менавіта на сур'ёзных кандыдатаў, а не на ўсіх тых дзіваках, якія ў асноўным тут і сёння рэгіструюцца. Яшчэ хацеў бы таксама спытаць у вас, часткова пра гэта гаварылі падчас ранейшых нашых уключэнняў размоваў, але яшчэ раз для тых, хто зараз, магчыма, далучыўся да нашага стрыму, кароткі ваш прагноз, што будзе далей, бліжэйшы месяц збору подпісаў, і хто якія з зарэгістраваных ініцыятыўных груп маюць найбольшыя шансы сабраць 100 000 подпісаў? Я думаю, што відавочна подпісы сабяруць 3 кандыдата. Александр Лукашенко, Гайдукевич-малодшы, колькі б яны не сабралі, іх зарэгіструюць. Ну і плюс Віктор Бабарыка. Пры такой вялікай колькасці 9,5 тысяч сяброў яны абавязкова сабяруць 100 000. Што тычыцца астатніх, тут ёсць вялікія праблемы. Ну, дзесьці прыбліжаецца да магчымасць верагоднасці сабраць каманда Дмітриева. Там 2,5 тысячи чалавек. Што тычыцца астатніх, у мяне ёсць вялікія сумненні, што яны сабяруць. Іншая справа, што ўлады могуць зарэгістраваць, як было ў 2010 годзе, і кандыдатаў, якія не сабралі 100 000, зноў жа, каб размазаць, разбавіць галоўнага сёння кандыдата ад пратэснага электарату Віктора Бабарыкі. Ну, такі мой прагноз. Дзякуй вялікі. Нагадаю, у нашым эфіры эксперт свабоды, палітычны аналітык, аглядальнік спадар Валер Карбалевіч. Дзякуй вам вялікі. Мы працягваем знаходзіцца на пляцоўцы перад палатай прадстаўнікоў ля дома ўраду. Тут сёння ўжо завяршаецца працэс рэгістрацыі ініцыятыўных груп. Нагадаю, сёлета рэкордная колькасць дакументаў на рэгістрацыю такіх груп была пададзена 55. Чалавек выказалі жаданне рэгістраваць свае групы. У выніку з іх зараз мне так складана сказаць, колькі дакладна было зарэгістравана, але гэта менш паловы. І вось, да, 13 ініцыятыўных груп на дадзены момант зарэгістравана, мне падказвае рэдактар трансляцыі. Вялікі дзякуй. І сёння ж адбывалася рэгістрацыя, пэўна, асноўных, калі не лічыць першы дзень, ініцыятыўных груп.
Ад заўтрашняга дня пачынаецца працэс збору подпісаў за вылучэнне кожнага з кандыдатаў. Нагадаю, што 100 тысяч подпісаў неабходна сабраць. І вось як мы некалькі хвілін таму чулі меркаванне эксперта Валерыя Карбалевіча, што далёка не ўсе з зарэгістраваных ініцыятыўных груп могуць рэальна сабраць гэтыя 100 тысяч подпісаў. Паглядзім, вельмі цікава зараз назіраць за кампаніяй, у тым ліку таму, што адбываецца не толькі у незвычайных для Беларусі акалічнасцях, таксама ў акалічнасцях пандэміі, што можа ускладніць значна працэс збору подпісаў. Лідзія Міхайлаўна Ярмошына, кіраўніца ЦВК, ўжо адзначыла, што будзе абмежаваная праца назіральнікаў у сувязі з складанай эпідэміялагічнай сітуацыяй. І таму сёлетнія выбары, якія даволі нечакана былі абвешчаныя 8 траўня, яны будуць адбывацца ў вельмі незвычайных умовах, і ў палітычных, і ў эпідэміялагічных, у геасацыяльных. Таксама не будзем забываць, што эпідэмія і пандэмія выклікала і эканамічны крызіс, у тым ліку і в Беларусі. Ён ужо адбіваецца на нас. Нагадаю, калі хтосьці з вас не ведаў, што выбары сёлета в Беларусі адбудуцца 9 жніўня. Першы тур, другі тур, калі раптам ён здарыцца, запланаваны на 30 жніўня. Гэта дзень народзінаў дзейнага кіраўніка краіны Александра Лукашэнкі. Вось яго група традыцыйна была ініцыятыўная зарэгістраваная пад нумарам 1. Першы ж дзень, першая ж ініцыятыўная група. Таксама зарэгістраваная група Олега Гайдукевіча, кіраўніка ліберальна-дэмакратычнай партыі і дэпутата парламента. Гэта таксама вядома. І сёння былі зарэгістраваныя групы Бабарыкі, Цапкалы, Канапацкай. Вось мы бачым таксама кандыдата з георгіўскай стужкай. Добрый день. Ведаем, что вас не зарегистрировали. Какие причины? Одна причина, что я родился в России, в нашей братской, великой России. Я этим горжусь и всегда буду гордиться до последнего дыхания, что я россиянин. А вы не ведали, что вас не зарегистрируют? У меня мама белоруска. А вы не ведали, что не имеете шансов? Я извиняюсь. Все-таки победу желаю. Тоже нам и вам. Продолжим. А вы не ведали, что вас не зарегистрируют с такой биографией? Я знал, но я сейчас в своем заявлении сказал, что надо менять это положение, которое не позволяет россиянину даже наполовину. Ведь у меня мама это белоруска, ее корни в Мстиславском районе, деревня Зеленая Дубрава. И если так получилось, что я родился в далекой Сибири, в Чите, то только лишь потому, что не я захотел этого, а отца Министерство обороны приказало продолжать свою службу там. Он окончил после войны военное училище имени Фрунзе в Ленинграде, в городе-герое Ленинграде, подчеркиваю, он для меня так и остался и будет. И я же не просился туда и, так сказать, не хотел там, может, рождаться. Но так получилось в нашей семейной биографии. И разве я в этом виноват? Это разве моя вина? Абсолютно нет. Поэтому, конечно, хочется улучшить жизнь белорусского народа. Много было кандидатов, претендентов, многих сейчас отсеивают. Но я понимаю так, что даже главное стремление, просто чисто человеческое, улучшить жизнь своего народа, для абсолютно любого человека логично, нормально. И почему это, так сказать, кто-то решил, что нельзя позволять иностранцу? Так я даже не иностранец, я и славянин. Я и, в общем-то, советский человек, как себя называю по-прежнему. И должно все правильно разрешаться. Вот примерно с такими мыслями я вышел сейчас из этого здания. Будете обскарживать решение, в суд будете звертаться? Подумаем, еще время есть пока, да. Но я сегодня тоже сказал главное в своем заявлении, может, вы видели уже по онлайн, что я пришел с чувством таким немножко, может быть, даже боевым, но все-таки серьезным. Вот нас называют наследниками победителей. Да, наши отцы, уже деды, прадеды, победили. И мы наследники этой великой победы. Но иногда слышишь, даже и понимаешь, что действительно мы, наследники победителей, живем хуже, чем наследники побежденных. Как это понимать или как это расценивать? Но однозначно, что мы живем действительно как-то неправильно.
Пора бы нам, так сказать, исправлять то, что у нас неправильно. Вы намекаете на вступление Беларуси в Евросоюз? Ну, вы знаете, тут много, может быть, рассуждений сделать можно, да? Дискуссию целую, так сказать, и так далее. Я хочу сказать твердо одно главное, что мы, в общем-то, действительно белорусы, действительно народ очень и очень, ну, в полном смысле слова даже боевой. Достаточно нас называть Беларусь партизанка. И, в общем-то, мы как будто сражались за свою свободу, независимость, за лучшую жизнь. А пришли к чему или что мы сегодня достигли? Развалили великую державу. Для меня это было ударом. Я вот сегодня впервые сделаю заявление, пусть оно идет в любой эфир по всему земному шару. Я сегодня, разменяв 8-й десяток лет, став ветераном не только труда, а войны, сегодня заявляю, что я жалею, что я не был в тех первых рядах в Москве, которые боролись и шли в атаку на бандитскую, буржуйскую клику, свору Ельцина. Его надо было там расстрелять без суда и следствия. Да, может, начиная это даже из Горбачева и из Хрущева еще. Вот кто начинал разваливать Советский Союз. Я тоже вот когда сейчас общаюсь с товарищами, говорю о том, что нам открывают глаза сегодня. Мы узнаем те факты, которые, так сказать, нам никогда не говорили, и только сегодня мы об этом узнаем. Например, такой очень интересный факт, что, оказывается, Никита Хрущев валялся в ногах Сталина. Валялся, просил пощады, молил спасти жизнь своего сына, который оказался предателем Родины. И вот когда это все знали, ну не советский народ, не все люди, да, а знало ЦК партии, знало правительство, ну то есть все приближенные к Сталину, это были в курсе. И все-таки они допустили к власти Хрущева. Вот откуда начался развал великой державы. Ось, і такі у нас так само кандидати. Ну, але невдалі кандидати, як вже ми ведаємо, Лідія Михайловна Ярмошина адмовила ў рэгістрацыі спадару перавозчыкаў на падставе таго, што ён нарадзіўся не ў Беларусі. Моим кандидатом президента Республики Беларусь может быть только человек, який нарадзіўся у актуальных межах краін. Працягваецца зараз паседжанне цэнтральнай выбарчай камісіі, яшчэ некалькім кандыдатаў ініцыятыўных груп засталося да разгляду. Сёння, адрозненне ад учарашняга дня, асноўная частка з іх была зарэгістраваная. Нагадаю, што учора больш як 20 чалавек атрымалі адмову ў рэгістрацыі сваіх ініцыятыўных груп. Гэта пераважна так званыя кандыдаты пратэсту, прыхільнікі Міколы Статкевіча. Адзін момант, рашэнне цэнтральнай выбарчай камісіі не згодныя з ім. Ужо пачынаючы з заўтрашняга дня зарэгістраваныя ініцыятыўныя групы змогуць легальна збіраць подпісы за вылучэнне сваіх кандыдатаў. Самі кандыдаты змогуць весці агітацыю. Мы даведаемся пра праграмы таго ж Віктара Бабарыкі, таксама ведаемся праграму Валера Цыпкала. Вельмі шмат пытанняў мінулыя дні задавалася гэтым кандыдатам у сацыяльных сетках. Сачыць за выбарчай кампаніяй, таксама за сітуацыяй з каранавірусам вы можаце як на нашым сайце асноўным, таксама на нашых сацыяльных сетках. Усюды мы маем свае аккаунты, яны аператыўна абнаўляюцца, тэлеграм-канал. Таксама нагадваю пра наш YouTube-канал, які актыўна развіваецца. На ім з'яўляюцца ўсе нашы стрымы, ўсе нашы трансляцыі, яны абавязкова будуць адбывацца падчас выбарчай кампаніі. Падпісвайцеся. Там такая на Ютубе, калі не ведаеце, даволі такая складаная сістэма, але можна, трэба не толькі падпісацца, таксама націснуць на такі званочак, каб вы атрымлівалі проста онлайн паведамленні пра пачаткі нашых стрымоў, пра з'яўленне нашых новых відэа. То калі гэтага не зрабілі, то калі ласка, просім вас зрабіць гэта, каб заставацца з намі на сувязі. Мы заўсёды ў цэнтры найважнейшых падзей.
будем стараться працаваць для вас. Не ведаю на дадзены момант, ці адбываецца трансляцыя з залі выбарчай, цэнтральнай выбарчай камісіі. Так, зараз вось мне падказвае рэдактар трансляцыі, што трансляцыя ідзе, там разглядаюць пытанне пра рэгістрацыю альбо нерэгістрацыю ініцыятыўнай групы Паўла Спірына. Вось. Літаральна дадзены момант там гэта ідзе. Я ўжо сёння адзначаў, гэта нагадаю вам яшчэ раз. Так, зараз папрашу, калі рэдактар трансляцыі, калі магчыма, то ўключыць вам трансляцыю менавіта з залі паседжання ў ЦВК. Сама нагадаю, што на заўтра запланаваная першая такая вялікая прэс-канферэнцыя Валера Цапкалы. Кароткае інтэрв'ю з ім вы маглі бачыць на пачатку нашага стрыма, аднак заўтра ўжо, магчыма, адкажа на ўсе пытанні ўжо спадар Цапкала. Яго вылучэнне таксама, дарэчы, было таксама пэўнай сенсацыяй, магчыма, не такой, як вылучэнне Віктара Бабарыкі, аднак там такой вялікай нечаканасцю. Вось. І да гэтага патэнцыйнага кандыдата таксама шмат ёсць пытанняў. Вот зараз включаемся у залю ЦВК. Считаете, что это нормально и это можно делать, когда в список членов инициативной группы включаются люди, которые ничего об этом не знают? Скажите, да или нет? Я скажу так. Нет, вы скажите, нет, да вы или нет? задаете манипулятивный вопрос, поэтому Почему? я отвечу вам точно и конкретно. Я считаю, что ненормально для законодательства Республики Беларусь, когда человек заявляет, что за него проголосовало 92% или столько, а потом он говорит, что я специально отдал приказ снизить явку, чтобы соответствовать мировым стандартам. Я это не не ухожу. ответ, конечно. Вы я не понимаете, ухожу вы не от можете ответа. даже Я считаю, ответить что прямо на этот просто вопрос. так, как вы говорите, это манипуляция. Почему? Это одесский ответ. Конечно. Это буквально одесский. Да. Когда задают конкретный вопрос, вы начинаете заниматься какими-то политическими заявлениями. Не можете ответить прямо на конкретно заданный вопрос. Не Скажите, отвечайте. не знаю, да. Не хочу отвечать. Я Зачем вам ответил на этот вопрос. Понятно. У вас больше ничего нет, кроме политических заявлений. Дело в том, что выборы и есть политика. Это понятно. Вы это расскажете избирателям. Как же мне рассказать это избирателям, если вы ставите под сомнение достоверность моего списка и собираетесь отказать мне в регистрации? Ну, вы такой же избиратель, Так, можете как и среди все избирателей остальные, проводить да. агитацию за других кандидатов. Удивительно, я не понимаю, вот этих каких-то, может быть, я ошибаюсь, вы меня поправьте, если я ошибаюсь, двойных стандартов. Я не понимаю, вот когда человек, ну это медицинский, возможно, факт, осуществляет половые акты со школьницей, а потом эту школьницу делает депутатом парламента. Это как? Вы можете объяснить? Слушайте, присаживайтесь, это уже нечто. Вы мне объясните, когда Понимаете, человек за убивает гранью своих разумного. политических оппонентов, это как? Присаживайтесь, пожалуйста. Присаживайтесь, Когда пожалуйста. человек взрывает Минское метро, это как? Да, постановление. Итак, уважаемые коллеги, я ставлю на голосование постановление Центральной комиссии об отказе Спирину Павла Николаевича в регистрации его инициативной группы, как созданной с нарушением закона. Кто за принятие данного постановления, прошу проголосовать. Кто за? Постановление принято, вы можете его обжаловать в 3-дневный срок в Верховный суд. Постановление вы сможете получить завтра. До свидания. Прошу До вас свидания. Я вас покинуть. благодарю за принятое решение. В день рождения вы сделали мне замечательный подарок. Подписали приговор одному известному человеку. Всего доброго. Всего доброго. Наталья Ивановна, у нас есть кто-нибудь еще? Больше никого не будет? Вяртаемся да пляцоўку да дому ўраду. Толькі што стала вядома, што ініцыятыўная група кандыдата Спірына не была зарэгістраваная. Вось, таксама з'явілася інфармацыя пра тое, што ўжо сёння о 16 гадзіне адбудзецца прэс-канферэнцыя, першая прэс-канферэнцыя пасля рэгістрацыі ініцыятыўнай групы Віктара Бабарыкі. Мы пастараемся зладзіць адтуль трансляцыю, сачыце за нашымі соцсеткамі, подписывайтеся на YouTube-канал, там гэта ўсё будзе. Усе пытанні больш шырока, напэўна, сёння будзе адказваць на іх Віктар Бабарыка. Тут на пачатку нашага стрыма даволі коротка
ён адказаў, а там будзе больш падрабязна. Зараз идем до кандидата, незарегистрированной группы. Мне могли отказать в регистрации. Претензия избирательной комиссии была в том, что из 716 человек в моей инициативной группе, они нашли 12, которые не давали согласия, якобы не давали согласия на свое включение в группу. Всякое бывает. За 716 человек я не могу отвечать. Я хочу только подчеркнуть, что если брать эти даже 12 человек, а как они их проверяли? Дело в том, что по указу гражданина Лукашенко удостоверить человека можно только 3 документами. Паспорт, удостоверение беженца, вид на жительство. Центральная избирательная комиссия заявила, что они делали какие-то манипулятивные звонки через центр избирком, через исполком и через милицию. Извините, а что милиционер по телефону может установить, с кем он говорит? Никак, это невозможно. То есть явно эти нарушения, они манипулятивные. Может, они и были какие-то. Я допускаю там 2-3 человека, вот эти 5. Плюс хочу добавить, что после того, как исполком начал проверять мои подписи, ко мне написало 2 человека, и они попросили исключить их из состава инициативной группы, потому что им угрожали из милиции. То есть звонки были даже не из исполкома, не из центра избиркома, а из милиции. То есть, понимаете, в любом случае милиция – это стресс. Этих людей я исключил. Вот. Поэтому, честно говоря, не знаю, какое основание юридическое. Да, оно, по сути, не важно. Важно то, что я сейчас заявлю. А заявляю я следующее. Если на этих выборах кто-либо из кандидатов начнет отдавать приказы, одно мгновение, не взял с собой воду, поэтому пересохло во рту. Хочу обратить внимание, если на этих выборах кто-либо из кандидатов отдаст приказ подделывать результаты голосования, подделать протоколы участковыми избирательными комиссиями, использовать ОМОН против мирных граждан, то это будет расценено как статья 357 Уголовного кодекса «Захват власти неконституционным путем». Эта статья расстрельная, и если человек совершит подобное преступление, то по вступившему в законную силу приговору суда это, скорее всего, будет либо пожизненное заключение, либо смертная казнь, потому что она у нас в Республике Беларусь утверждена Конституцией и Уголовным кодексом. Я буду настаивать на пожизненном заключении, но тут определять будет народ и суд. Это их решение. Поэтому власти об этом должны знать. Приведение приговора в исполнение может осуществляться на основании статьи 175 Уголовно-исполнительного кодекса и закона о государственной службе. То есть фактически приговор может привести любой совершеннолетний гражданин Республики Беларусь в действие. Есть требования. Исполнение должно проводиться в закрытом помещении. Исполнение должно приводиться, приговор приводится в исполнение в присутствии прокурора, медицинского работника и директора помещения, директора учреждения, где находится помещение. Перевожу, если кто-то юридический язык недостаточно хорошо знает. Смотрите, если лицо, совершившее преступление, предусмотренное частью 3 статьи 357, пытается скрыться, оказывает вооруженное сопротивление, например, в аэропорту Минском пытается вылететь в Арабские Эмираты, то в случае наличия приговора он может фактически привестись в исполнение прямо в аэропорту. Достаточно уведомить и пригласить прокурора по территориальности, руководителя медицинской службы и директора аэропорта. Это так говорит закон. Скажите, дальнейшие ваши действия какие? Первым делом необходимо уведомить страну о начале фальсификации избирательного законодательства, и это называется юридически приготовление к преступлению. И приготовление к преступлению захвата государственной власти. Люди должны понимать, мы имеем полное право, если действительно... Так, там бачылі аднаго з незарэгістраваных кандыдатаў. Падводзім вынікі коротка. Толькі што стала вядома пра рэгістрацыю ініцыятыўных груп Юрася Губарэвіча, кіраўніка руху за свабоду, а таксама выконуючы абавязкі кіраўніка аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалая Казлова. У абодвух было па 121 чалавеку у ініцыятыўнай групе. Ні да кога з іх пытанняў у ЦВК не ўзнікла, і групы былі зарэгістраваны
зарэгістраваныя, таму агулам на дадзены момант маем 13 зарэгістраваных ініцыятыўных груп, які, прабачаюся, 15, дзякую за падказку, 15 зарэгістраваных ініцыятыўных груп, якія ўжо ад заўтрашняга дня могуць пачынаць працэдуру збору 100 тысяч подпісаў для рэгістрацыі сваіх кандыдатаў. Ад сёння ўжо пачынаюцца прэс-канферэнцыі. Вось на 16-ю гадзіну запланаваная прэс-канферэнцыя Віктара Бабарыкі. Будзем адтуль рабіць трансляцыю, таму сачыце абавязкова за намі. І заўтра таксама прэс-канферэнцыя аб 11 гадзіне, калі не памыляюся, спадара Валера Цапкалы. Вось, і ўжо такім чынам выбарчая кампанія пераходзіць на свой наступны этап. Мы за ёй будзем сачыць, вы заставайцеся з намі на нашых сайтах, на нашым сайце, на нашых аккаунтах, соцсетках, таксама на Ютубе. Уся асноўная інфармацыя, аналітыка, каментары, навіны у першую чаргу таксама будуць там з'яўляцца аператыўна. Таму заставайцеся на свабодзе, а мы сёння пакуль з вамі развітваемся і нагадаю да 16 гадзіны.